Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук і як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Працягваем мы наш эфірны дзень з маімі чарговымі гасцямі і гэта у нас сёння прадстаўнік Беларускай асацыяцыі палітвязняў, дэлегат фракцыі каманды Латушка і рух за свабоду ў каардынацыйнай радзе трэцяга склікання Олег Кулеша. Прывітанне, спадар Олег. І прадстаўнік ініцыятывы акцыі беларусаў Варшавы Васіль Плешкунов. Прывітанне, спадар Васіль. Трэба яшчэ дадаць і тое, што Васіль з'яўляецца таксама чальцом нашай асацыяцыі. Дадаем. Васіль таксама прадстаўляе асацыяцыю, беларускую асацыяцыю палітвязняў. Дарэчы, давайте перш чым мы да нашай асноўнай тэмы перайдзем, я хочу з вами, як все ж таки людзьмі, якія таксама маюць гэты жахлівы вопыт беларускай вязніцы і з'яўляліся палітвязнямі, абмеркаваць тэму, якая актуальна, працягвае абмяркоўвацца ўжо некалькі дзён пасля, асабліва так востра, пасля канферэнцыі Новай Беларусі, на якой вы прысутнічалі таксама. І словы, скажем, таго ж самага Егорова, што трэба дэмакратычным сілам мяняць нейкую сваю пазіцыю, стратэгію адносна пытання вызвалення палітвязняў, можа быць там пагаджацца на нейкую там частковую легітымізацыю і гэтак далей, легітымацыю. Що гэта такое? Ваше бачанне гэтай сітуацыі як ж такі былых палітвязняў? Олег. Маё асабістае бачанне, я яго выказваю ўвесь час, тое, што немагчыма вызваліць палітвязняў без вызвалення нашай краіны. То бок гэта адная мэта, яна не раздзяляльная, і немагчыма раздзяліць. Таму прызнанне легітымнасці, сядайце за стол перамоў, прабачце, а дзе той стол стаіць? Дзе той стол, за які трэба сядаць? Ён адсутнічае, няма. Праўду казаў на канферэнцыі Кабанаў. Вы хоць адную увялі санкцыю супраць рэжыма, чтобы вось так гучна заяўляць аб тым, што вы іх здымаеце, гэтак далей. Тое, што толькі в адным я пагаджуся са спадаром Егоравым, тое, што трэба мяняць нейкія там накірункі дзейнасці і гэтак далей. Трэба проста, на мой асабісты погляд, трэба адмовіцца ўвогуле ад сістэмы сядаць за стол перамоў. Прабачце, гэта не азначае, што не трэба весці перамовы аб выкупе некаторых там палітвязняў альбо гуманітарным спісе. Гэта не замінае рабіць адну і ту. Проста ёсць праца, якую трэба рабіць у цішыні. Яна тады будзе вартая і ў яе будзе станоўчы вынік. А калі мы ўвесь час будзем гучна заяўляць аб тым, што вось так, гэта плённая праца не будзе. Размова-то ідзе пра тое, што да апошняга дня как бы дэм-сілы стаялі на пазіцыі усе павінны выйсці. Можа быць, нават троху утрыруючы, але гучала так: альбо ўсе, альбо нікога. Сёння размова, асабліва пасля абмена, які быў паміж Захадам і Масквой, размова ідзе пра тое, што павінны, хай не ўсе, хай часткова, хай па адным, але каб людзі выходзілі. То есть мы хочам вызвалення краіны, але калі мы там, скажем, 3 гады таму былі перакананыя, што гэта вызваленне адбудзецца неўзабаве, і таму нават вязні казалі, мы пасядзім, пачакаем, то зараз відавочна, што гэта адцягваецца. І што, яны будуць чакаць. Памятаеш, спачатку казалі, яны не дасядзяць свае тэрміны. Так было, такое было. А зараз? И вот что робить в этой ситуации? По-перше, я хотел сказать, что я не являюсь палітвязнем, потому что у меня были только термины... карацей, я толькі суткі сидел. Не дотягнуў ён до того, каб яго весна прызнала палітвязнем. Это пытанне таксама. Я хочу сказать вот об чым. Палітвязні зараз у Беларусі становятся все больше и больше. Взять хотя бы моих сябров с ТВ6, наших могилёвских, вы ведаеце. Вот только атрымалі по 3-4 гады. Штосьці так, мяняць штосьці трэба, но я хочу сказать так, что хто с тобой сядзе за стол переговоров, калі ты не маеш на кого менять, по-перше. По-другое, не пойдут яны на тыя переговоры, вот, правильно Олег сказал, что где той стол, где тыя люди, з якімі лукашисты пачнут перамовы гэтыя. Перамов
яны откажутся это. Яны даже не будут глядеть, что мы там захотим с ними какие-то перемовы вести. Не будет того, не будет. Размова-то ідзе не про тое, что сядзе там умоўны там Лукашенко, ну хай не Лукашенко, а хтосьці там з яго прадстаўнікоў с там Тихановская, Латушка там ці я не ведаю з кім яшчэ там з Кулешай там у выніку там неважно. Размова-то ідзе про тое, что Захад ён безумоўна ён не сядзе, бо нам няма чаго ему прапанаваць, але Захад зараз размовы ідуць про ну можа быть вяртанне па нейкіх амбасадараў у Беларусь і вяртаць на умовах вызвалення хай не ўсіх, хай часткі. Прабачце, Зміцер, Захад нашим дэмакратычным сілам вельмі так мягка і цікава паказаў, як трэба весці барацьбу. Яны нам увесь час па крышачку нагадваюць: вы павінны кансалідавацца, зрабіце адзіны рух і працягвайце ціск. Все падзеі аб гэтым кажуць. І перамовы таемныя з Расійскай Федэрацыяй. Прычым беларускі бок тут зусім не прычым. Ён адсутнічаў. Тое, што там удзельнічаў нейкі нямецкі грамадзянін, гэта я просто лічу, з захаду было такое патрабаванне. Вось і все. Тое, што перакрыццё меж, тое, што уводзяцца новыя санкцыі, тое, што санкцыі кранаюцца і простага беларуса. Захад увесь час нам нагадвае: рабіце кансалідацыю, яднайцеся, трымайце адзіны рух. І вось дзеля такіх мэтаў, дарэчы, і адбываюцца акцыі Варшавы, адбываецца марш. Сегодня, напрыклад, у нас таксама ёсць вельмі цікавая такая імпрэза ў музеі вольнай Беларусі, дзе прымаюць наша акцыя, наша асацыяцыя таксама там прымала ўдзел. Ну так, нагода трагічная, але сапраўды вельмі... Дзень народзінаў. Дзень народзінаў. Ну, дзень народзінаў, да, з аднаго боку, а з другого боку ўсё ж таки чалавека, якога рэжым забіў. Мы гаворым, дарэчы, можна зрабіць такі невялічкі анонс, сапраўды вельмі цікавая, вельмі такая важная падзея сёння у музеі вольнай Беларусі. Олег? Сегодня у музея вольной Беларуси о 18 године открывается выстава, присвеченная Олесю Пушкину, нашему выбітному мастаку, якога рэжым закатаваў і забіў за кратамі у гэтых турэмных каморах, скажем так. Я лічу, што гэта вельмі важна. Чаму? Таму што, па-першае, частка людзей, якая прыйдзе на гэтую выставу, яна ў гэты час непасрэдна праходзіла гэта ж все катаванне. Вось чаму мы, напрыклад, прынялі ў гэтай выставе такі ўдзел у стварэнні гэтай выставы. Па-другое, гэта наша ўжо гісторыя. Яе трэба ведаць. Я заўжды казаў, што без адукацыі мы ніхто, мы не народ. Нам трэба ведаць і свае карані, але карані бываюць яшчэ дачасовыя, а бывае і сучасная гісторыя. І гэта сучасная гісторыя, яна вся фактычна ў нас пішацца з 20-го года. Вось такі мы асаблівы народ. Ну вось мы так как бы паступова перайшлі да тэмы, якую мы першапачаткова і хацелі абмеркаваць. Дамаўляліся на размову яшчэ на мінулым тыдні да таго, як з'явіліся усе гэтыя спрэчкі наконт часткового прызнання легітымнасці Лукашенко. Ну это утрыравана, конечно, але тым не менш. 9 жніўня набліжаецца чарговая гадавіна падзеяў 20-го года. Ці сапраўды гэта той дзень, які, ну зразумела, што гэта, ну как бы, ну было і было, але гэта сапраўды дзень, які беларусы мусяць не просто ўпісаць у гісторыю беларускую, але пазначыць яго там тлустым таким і чырвоным. Я лічу так. Я лічу, што тлустным, чырвоным, вельмі вялізнымі літарамі. Патлумачу чаму. Да, вот чаму менавіта 9-го? Ну, 9-го адбыліся выбары. Ну, хорошо, больш значнымі, напрыклад, больш масавымі праявамі падзею было, напрыклад, 16 жніўня. 10, 16, 12. Так было. Так 16 числа фактычна людзі выйшлі на вуліцу, таму што ім фактычна дазволіў рэжым.
былі сняты вось гэтыя вельмі жорсткія падзеі, яны крышку пайшлі на спад. Была дадзена каманда не чапаць людзей, выходзіце. Але ўсё роўна, разумееце, да 9 числа менавіта выбары з'яўляюцца той асноўнай кропкай, з якога все пачынаецца. Вось. І таму я лічу менавіта 9 число, менавіта дзень выбараў. Але ці варта яго записываць вось вялізнымі чырвонымі літарамі і гэтак далей, вельмі важна. Давайте разглядаць зноў такі экскурс у гісторыю. Упершыню у нас 9 числа, пасля адбывання выбараў, пасля вось скасавання выбараў, называйце гэта як заўгодна, але вось гэта падзеі 9 числа прывялі да таго, што беларускі народ самастойна сам падняў свой нацыянальны сцяг. Так і было. Без дэмсілаў, без былых змагароў, без яшчэ кагосьці, самастойна. Калі б ён яго паднялі толькі ў Мінску, некія партыі альбо яшчэ што-небудзь, гэта была б іншая гісторыя. Тут людзі ад вёсак, маленькіх вёсачак, да маленькіх мястэчкаў, да вялізных гарадоў, абласных цэнтраў, паўскрозь самастойна сперш паднялі закат над балотам, потым зразумелі, кінулі яго і взялі бел-чырвона-белы сцяг, абралі для сябе сваю беларускасць. Вось у гэтым вельмі важная ідэя. Мажліва, все потым забудуцца тое, што ў гэты дзень адбыліся выбары. Но ніхто ніколі не забудзецца, што беларускі народ самастойна гэта зрабіў. Былі прапановы падняць нейкі белы сцяг, яшчэ чагосьці, розныя прапановы былі. Народ самастойна гэта зрабіў. Пацверджаннем таму з'яўляецца тое, што я ў сваім маленькім мястэчку ў Пружане бачыў, як стаяла жанчына ўжо даволі такі сталага ўзросту, і яна стаяла, плакала і казала: няўжо я гэтага дачакалася. Гэта народ зрабіў самастойна. То бок выбар народа, ён галоўны. Василь, ваше меркаванне, вот чаму менавіта 9? Ну, мое меркаванне такое, что в гэты дзень народ прачнуўся. Именно прочнулись те люди, кто, скажем так, скажу за себе. Я, коли шла падрыхтоўка до тых выборов, у меня была такие мысли: будзе все як завжды. Як завжды ён все зробіць на сабе, все будзе, выборы будут зроблены, падлічаны, як завжды, галасы і так далей. Но калі я памятаю, адзіны дзень іду праз цэнтр горада Магілёва, другі дзень іду праз цэнтр горада Магілёва і бачу вот эти вот все толпы, калі людзі ідут і пішуцца за кандидатов и гэтак далей, это для мяне гэта уже было что-то. А калі я на выборы не ходил ніколі. Но тут я пошел, я зразумел, что трэба ісці. Я памятаю, что тады і в телеграме писали, і вот за гэтыя белые ленточки, якія зараз нам тоже хтосьці успамінае. Вось, калі я убачыў вот колькасць гэтых белых ленточек, еще там люди бинты сабе на руки мотали, каб бачили, что яны ідут галасаваць, можа, не за Светлану Георгиевну, а супраць Лукашенко. И когда я убачил вот эту вот колькость народу, это вот на самом деле было такое, что люди прачнулись. Люди прачнулись, люди зразумелі, что трэба ідти и трэба штосьці рабіць. И люди, як так казаць, они зразумелі, что у іх есть гэты выбор, и они могут штосьці зрабіць. Вот это моё меркаванне такое. Олег, ну добра. 9 жніўня, значная дата, вот мы разумеем, але ці час зараз нейкія усталёўваць там даты, якія варта там, хай сабе не святкаваць там усеагульна, а адзначаць у любым выпадку. Мы зараз маем с аднаго боку эміграцыя, якая как бы не мёд, і у людзей іншыя пытанні стаяць больш надзённыя. З другога боку мы бачым па той бок мяжы рэпрэсіі, якія ціснуць, прапаганда, якая даказвае, што не ўсё так адназначна і там вообще это ўсе куплены. З трэцяга боку мы бачым вайну. Дзве вайны.
Вайна гарачая частка яна ідзе в Украіне. Є так умоўная такая холодная частка, але гэта інфармацыйная вайна, яна акурат тычыцца часткі тэрыторыі Беларусі, якая, дарэчы, уже захоплена Расійскай Федэрацыяй канчаткова. Аб гэтым нам кажа тое, што дроны просто летаюць, і ніхто на гэта не адказвае. Ніводны дзяржаўны установчы інстытут Беларусі не адказвае, не пытаецца ў Расійскай Федэрацыі, чаго гэта ваш дрон сюды залецеў. Таму што Расія лічыць, што гэта іх тэрыторыя, і фашысцкі рэжым з гэтым пагаджаецца. Але да вашага пытання, ці варта? Варта, вельмі варта. Па-першае, ведаеце, я крышку маю датычэнне да прыязджаючых людзей з Беларусі, якія шукаюць сябе ратавання, і сустракаюць з гэтымі людзьмі ўвесь час. І адзін з такіх выпадкаў, прыйшоў чалавек і кажа, я ў яго спытаўся, ці вось пакуль ты сидзеў, таму што пакуль я сидзеў, мы ведалі пра такія акцыі розныя. Пакуль я сидзеў, была зладжана акцыя дзесьці ў Англіі ў тэатры і у Талліне. І это вельмі гучныя акцыі, мы пра гэта ведалі. Мы ведалі пра Дзень волі. Тое, што яго тут адзначаюць, святкуюць, што ідуць чэсці. Гэта я кажу пра той беларускі бок. Сучасны беларускі бок. І гэты хлопец кажа, што а ты ведалі? Калі вы ладзілі ў 23-м годзе акцыю па палітвязням, мы на гадзіну долей стаялі. Але оперы хадзілі і казалі, вас там ведаюць, вас там падтрымліваюць. Ёсць заўжды гучная частка, ёсць заўжды негучная частка. Не ўсе оперы скаты. Не кожны опер быдла. Ёсць і овцы, якія проста заблыталіся, а ёсць людзі, якія проста плывуць па плыне. Ну, ось ён трапіў у сваім жыцці, нічога ён болей не ўмее, і все, гэта яго все, вышыня. Все, што ён можа зрабіць, гэта вось несці вось гэту службу. Але дзесьці ў сярэдзіне ён все роўна сумленны чалавек. Я не сидзеў у ШИЗА, але мяне кожных там 2-3 тыдні вадзілі на гэтыя спатканні, на размовы, як па фені кажучы, на крэсьбіны. І я чарговы раз мяне просто іншы опер вёў і кажа, вось зараз мне сорамна за сваю работу, што я раблю. Ну, гэта таксама кажа, што дзесьці цепліцца тое сумленне, дзесьці там далёк. То бок гэта адзін з відаў, каб падказаць сваім, каб там людзі будуць ведаць. Калі адбываецца акцыя маштабная, ее ведаюць. Рэакцыя рэжыма таксама на гэта вельмі нам кажа, што палохаецца рэжым насамрэч всяго лишь некалькі рэчаў. Па-першае, гэта праўда, а па-другое, гэта агучкі. І па-трэцяе, гэта вось вялізнай падтрымкі людзей. Вось гэтага рэжым палохаецца болей всего. Мы абралі шлях мірнай барацьбы. Былі надзевы, што дзесьці спадзяванне таго, што дзесьці полк Каліноўскага зайдзе там на танках Абрамс пасвабадзіць Мінск і гэтак далей, не адбылося. Кінем гэта. Але шлях мірнай барацьбы гэта прадугледжвае шмат вектарнасць і накірункаў барацьбы. Гэта і санкцыі, гэта і сувязі з міжнароднай супольнасцю. І адным з такіх шляхоў з'яўляецца акцыі, з'яўляецца выступы, з'яўляецца шэсце, маршы і гэтак далей. І, дарэчы, цяпер павяртаемся да польскага боку, таму што будзем ладзіць гэты марш у Варшаве, таму я буду казаць і да польскага. Дарэчы, гэта павінна быць і польскі, і літоўскі, і там швейцарскі, нямецкі, гэтак далей, любыя людзі. Захад. Вы ведаеце, што кожную акцыю ў Варшаве праходзяць палякі, якія прыязджаюць у Польшу, альбо самі варшавякі, якія жывуць, яны заўжды падыходзяць, пытаюцца, што гэта у вас адбываецца, хто вы такія. І калі бачаць нашы сцягі, яны разумеюць, што гэта беларусы. Яны разумеюць, што ў нас ёсць грамадства. Яны цікавяцца нашым становішчам. Гэта так распавесці простаму польскаму чалавеку, гэта таксама важна. Так. Распавесці аб тым, што адбываецца ў нашай краіне. Гэта таксама вельмі важна.
У нас насамрэч вельмі дрэннае становішча. Наша беларускае пытанне заходзіць ужо давно, далёка не ў, можа уже дзесьці не ў дзесятцы нават. І ніхто, акрамя нас, не зробіць так, каб наша повестка дня стаяла першасная. Ну, не першасная, то хоць бы ў тройцы. Пытанне ў еўразвязе. Менавіта мы. Калі ты выходзіш тут, ты адразу выконваеш, на мой погляд, адразу выконваеш наступныя мэты. Па-першае, ты паказваеш нашу салідарнасць. Па-другое, ты гучна заявляеш, і там людзі будуць ведаць пра тое, што тут мы існуем і дапаможам. Вось, трэцяе, гэта ты паказваеш міжнароднай супольнасці аб тым, што беларусы ёсць беларусы. Так, мы маладая нацыя, у нас маладая дзяржава. Мажліва, мы малы палітычны досвед маем, але мы ёсць, і мы вось такія. І мы ганарымся тым, што ў нас ёсць свой сцяг, свой герб, і мы ідзем побач. Як зрабіць так, каб паказаць і Польшы, які жудас адбываецца. Ось глядзіце, 25 сакавіка, дзень волі. Прайшоў. Ён настолькі спалохаў рэжым Лукашэнкі, што яны адразу абвесцілі аб тым, што робіцца крымінальная справа. Справа 104. То бок мы стаім тут на тым шляху, што патрэбна. Гэта іх хвалюе, гэта іх палохае. Значыцца, амбасадару тут у Варшаве будзе цяжка прыйсці польскаму боку і працягнуць і свае наратывы. Аб тым, змяніце латушку на пачобута альбо яшчэ што-небудзь. То бок палегчыце санкцыі. Цяжка, таму што тут ёсць грамадства, якое паказвае іншы бок. І польскай уладзе будзе прасцей размаўляць з гэтым рэжымам, таму што ён будзе казаць, польскі бок адразу скажа, вы ведаеце, колькі ў нас беларусаў ходзіць на акцыі? Іх халера не 1000, іх болей. То бок штосьці у вас не так. Гэта спрыяе вызваленню нашай радзімы мірным шляхам. Так, гэта марудная справа, гэта доўгая справа, людзі стамляюцца, але гэта адзін з шляхов. І вось я тут хацеў бы звярнуцца да Васіля як да прадстаўніка ініцыятывы акцыі беларусаў Варшавы. Так. Вельмі так пафосна, прыгожа зараз закончыў свой выступ Олег словамі пра тое, там пра тысячы, пра 100-500 мільёнаў беларусаў, якія выходзяць на акцыі. А у той же самы момант давайте да аўтарытэтаў звернемся. Латушка на канферэнцыі, выступаючы, наракаў на тое, што вельмі мала беларусаў апошнім часам выходзяць на акцыі. І нам, мы і без латушкі гэта ведаем, бо мы гэта бачым. І мы ведаем прычыны. Гэта і те ж самыя крымінальныя артыкулы за тое, што ты выходзіш на нейкія акцыі, гэта і как бы можа быць страта цікавасці да палітычнага жыцця, гэта можа быць там складанасці жыццёвыя, але што мы маем насамрэч? Ну, па-перша, хацеў сказаць, што я цалкам згодны з Олегам, таму што насамрэч на кожнай акцыі хто-небудзь абавязкова скажа, што хтосьці з яго атачэння там у Беларусі нам дасылае сваю падзяку за то, што мы выходзім, за то, што мы не спыняем сваю працу. А гэта праца, гэта насамрэч праца. Я уже не буду еще дополнять то, што казаў Олег, таму што гэта насамрэч праца, гэта мы працуем не мы, працуюць людзі, тыя людзі, якія выходзяць з намі на ўсе акцыі. Беларусы Варшавы – это супольность, которая, мы региструем акции, мы запрашаем людей на акции, и люди приходят со своими мэтами, со своими какими-то справами. И акрамя того, что вырашаются, ну, по-перше, конечно, на кожной акции у нас своя тема. Гэта так. Мы запрашаем людзей, цікавых людзей, каб яны рабілі прамовы. І плюс ко всему у нас ёсць яшчэ вольны мікрафон. Таму кожны чалавек, который прыйшоў на ту акцыю, ён можа выказаць свае меркаванні, свае думкі. І людзі прыходзяць з гэтымі меркаваннямі, з гэтымі думкамі, яны прыходзяць і штосьці даже можа вырашыцца там, на месте. Ну, там, напрыклад, хтосьці прыехаў, толькі прыехаў, ведае, што ёсць такія акцыі, ён прыйшоў, ён там кагосьці спытаў, і яму дапамаглі там, ну, напрыклад, вырашыць пытанне з жытлом, з працай такое. Но
Ну, скажем так, народу может быть прыходзе и меньше. Калісьці прыходзе менш, калісьці прыходзе больш. Тут кожны раз по-рознаму. Кагосьці можа не цікавіць тема, можа у кагосьці якісь-то там складанасці адбыліся, там яшчэ што-нибудь. Но люди приходят. Люди идут на акции. Нема такого, чтобы не было на акции ни одного человека. Пасля вот тых падзей, это падзеі 104, я, честно кажучи, подошел до микрофона и сказал, что коли тут не будет никого, я возьму колонку, возьму микрофон, возьму стяг и буду сам тут стоять и сам спевать, размовлять и так далее. Но никто не сказал нет. Мне сказали нет, такого не будет. Мы будем приходить. Будут люди приходить. Завжди люди будут приходить. Покуль не скончилось вот это все, покуль мы не скончили свою борьбу, люди будут приходить. Это я ведаю. Василь, я такое больное для мяне пытанне, як для чалавека, які ўжо не ведаю колькі там гадоў, але прысутнічаў і хадзіў на акцыі беларускай апозіцыі, дымсілаў у Беларусі, все. Пастаянная хвароба. У меня такое адчуванне, што яны гэтую хваробу з сабой і ў Варшаву перацягнулі. Гэта праблемы з апаратурай. Зараз это было у нас, было такое. Колонка у нас зараз ёсць. Колонка у нас зараз ёсць. Яна такая до... На першыя два шэрагі хапае, а потым уже нічога не чуваць. Калі будзе там 200-300 чалавек, то будзе чутно ўсё. Будет чутно все. Ну, конечно, бывает такое, что у человека слабый голос, но микрофоны у нас добрые. Я сам за этим слежу, как все працавало. Микрофоны добрые, колонка. Ну, можно, конечно, чтобы она была еще мацней, но на нашей акции хапае. Я бы, мусіць, хотел бы... Таму што крышку падтрымліваю вашу ідэю, Дзміцер, акурат тое, што ў нас з гэтым сур'ёзныя праблемы, таму што крышку я умоўна далучаны да правядзення розных акцый альбо яшчэ чаго-небудзь такога велічэзнага. Так, калі вялізныя натоўпы і так далей, але гэта не дапрацоўка не людзей і не акцыі Варшавы. Насамрэч, акцыі Варшавы гэта аб'яднанне, проста грамадзянскае аб'яднанне людзей, якое нават не мае ні рэгістрацыі, нічога, гэта проста людзі, якія маюць аднолькавыя погляды і робяць тое, што робяць. Таму што на кожнай акцыі Варшаву людзі ўжо проста ведаюць, што ад 14 гадзіне каля помніка Каперніка ў нядзелю, калі ў цябе ёсць пытанне, прыходзь, табе там дапамогуць. Так. Нават так. Наконт латушкі, апаратуры і всего астатняга. А як у нас у дымсілах? У нас же ж усё вось так. Узяў рыдлёўку, бяры, капай, калі ты прапануеш. А ніхто табе не спытае, якая табе патрэбна дапамога ці яшчэ што-небудзь. Ну, гэта такая наша асаблівасць. На сягонняшні час і гэта прарываецца. Вось я ведаю дакладна, што на гэтую вось на гэта шэсце нам будзе выдаваць апаратуру Музей вольнай Беларусі і чуллівыя беларусы, якія нам даюць генератар вось для таго, каб працавала гэта апаратура. Гэта адсутнасць камунікацыі з мясцовымі фундацыямі. Таму што насамрэч Польша тут у Варшаве здзіўляецца, чаго вы да нас не спытаецесь, каб дапамагчы, то бок гэта недапрацоўка дзесьці кабінетнікаў, магчыма. У нас же ж ёсць вялізная праблема, тое, што Святлана Георгіевна фактычна ні на адной такой акцыі не прымала ўдзел. Я разумею, што гэта ў мэтах бяспекі альбо вельмі заняты чалавек, ну, як ёсць. Але астатнія все прыходзяць, паглядзіце. І Пазняк, і выбітныя палітыкі, і розных поглядаў палітыкі, яны ўсе прыходзяць. Не пагаджуся са спадаром Паўлам, таму што в асноўным сярэднія акцыі ў нядзельныя яны маюць ад 30 до 60 чалавек. Вось прыблізна тое, што вы бачыце на фота, трэба памножыць на 2, таму што ў мэтах бяспекі некаторыя людзі не фатаграфуюць. Так, не ўсе ідуць на фота. Вось, але гэта ўжо такі асноўны касцяк, ён ёсць. На вялізных акцыях вось тут акурат і да Еўрарадыё пытанне.
Ну дзе б гэта было, каб вот не было да журналістаў пытання. Ну конечно. Ну вось мой спін вы вельмі годна зразумелі. То бок тут акурат вось наше грамадства менавіта і наша трэба ж яшчэ падзяліць і тое, што і у нас існуе наша беларуская прэса і ёсць прэса более заходняя прэса, якая працуе на польскі бок і так далей. Я вам магу нагадаць, каб у нас, напрыклад, былі б у стасункі нашага інфапоінда з польскім інфапоідам, магчыма, яшчэ б і прыходзілі палякі. Но яно адсутнічае. І простыя людзі гэта не могуць зрабіць. І вось тут акурат пытанне да Еўрарады. Не, калі пра інфапоінт, то это пытанне да вячоркі, не надо. Стоп, Олег, а ты памятаеш, хто першы это саме скінуў інфу пра нашу акцыю? Еўрарадіо? Ну так, Еўрарада. Было такое. І дальше я ніколі не ведаў, што вось кава тут у студыі, тая ж самая кава тут смачней. Ну так, это ж да. Добра, давайте ўжо тады больш канкрэтна. 9 число. Што чакае, дзе, як, больш падрабязна? Я за гэта хацеў бы попросіць вас. Ну давайте так, 9 жніўня мы збіраем, збор пачынаецца о 17:30 ля помніка Тадеушу Касцюшку, железны плац залізнай брамы. Потым мы ідзем по кстати, я толькі гадзіну таму на усялякі выпадак прайшоўся по нашему маршруту. З помніка Тадеуша Касцюшкі мы ідзем по Маршалковскай, потым на скрыжаванні поворачиваем на Свінтакшыскую, і потым по Свінтакшыскай мы поворачиваем на помнік Каперніка. Чаму мы выбралі гэты маршрут? Таму што Тадеуш Касцюшка гэта наша гісторыя. Помнік Каперніка – гэта месца, дзе мы збіраемся кожную нядзелю о 14 гадзіне. Реклама. Таму мы збіраемся о 14 гадзіне кожную нядзелю ля помніка Каперніка. Гэта наше месца. Это месца беларусаў, яго в Варшаве, на мой погляд, ведаюць все. Вось. І гэты марш ідзе от былога до будучыні. Мы так вырашылі. Былі прапановы зрабіць такой жалобны марш, типа того, что мы проиграли и зробім такую жалобу. Не, мы не проиграли. Мы проиграли битву. Но война, якую пачаў режим Лукашэнкі, нам яшчэ не проиграна. І таму нам патрэбна рабіць і маршы, і ўсе нашыя акцыі. Гэта патрэбна нам рабіць. Вось, мы... До марша. Мы збіраемся. На пачатку марша будзе некалькі выступаў, і асноўныя выступы будуць ужо на Каперніка. Заява от 18 до 20 гадзіны. А 18 гадзіне мы уже выходзім, ідзем по нашему маршруту, приходим на Каперніка, і там выступы, і все. Такая ось у нас праграма. Дзень народзінаў такое сціплае адбываецца. І, дарэчы, наколькі я разумею, пытанне з гукам у гэты раз, мажліва, будзе вырашана. Добра, вырашана. Калі мы гаворым пра тое, што зрабіць, увесці у каляндар беларусаў 9 жніўня як вось дзень годнасці, як такое вось дзень, які варта заўсёды памятаць, адзначаць, гэта ўжо ёсць, і ці ёсць нейкія там звесткі, што вот апроч Варшавы это будзе неяк там масава беларусаў уже зараз па ўсім свеце раскідала? Есть звесткі, что во многих городах, по-перше, во многих городах Польши, по-другое, что во многих городах не только Европы и в Америце еще здесь проходят такие и марши, и какие-то импрезы, именно присвеченные 9 жніўня. Потому что и вырашили, скажем так, усе вырашили назвать гэта Дзень годнасці. Што тычыцца нашай асацыяцыі, я дакладна ведаю, што ў горадзе Вроцлаў наша асацыяцыя таксама прымае вельмі моцны удзел у правядзенні такога ж самага шэсця ў горадзе Вроцлаў. Мы падрыхтавалі там выставу нашых кацянят вельмі выбітных, яна будзе там адбывацца акурат прысвечаная 9 жніўня, там будзе таксама шэсце, там таксама будзе збор людзей, і мы таксама там прымаем вельмі актыўны удзел. Таксама у горадзе Беластокі наша асацыяцыя таксама прымае удзел.
То бок гэта пайшло по ўсяму свету, але вось наконт дзяржаўнасці вы ведаеце, я вось як координацыйная рада, мы павінны павучыцца падрыхтаваць і прынесці ў Беларусь. Дзяржаўна гэта свята ці не дзяржаўная, вось менавіта по 9 числу, калі 25 тут усё зразумела. 25 сакавіка гэта не абмяркоўваецца, гэта наша крыніца, гэта пачатак. Але вось наконт новых святаў, ну мы ж будзем у сваёй вольнай Беларусі. Там мы прымем ці прымаце гэта як дзяржаўнае свята. Все роўна гэта застанецца святам народным першароднасці. Вось так я нават вось так магу сказаць, святам першароднасці. У нас існуе шмат розных свят, але вось гэта будзе такое народнае свята першароднасці. Олег, як рокеру, скажи мне, калі ласка, можа быць, ўсё ж такі варта было, памятаеш, 25 сакавіка, колькі гадоў, сабраліся на акадэміі навук, узялі сцягі ў рукі, пайшлі на Бангалор, пайшлі туды, схадзілі сюды, пакуль не ўзяліся рабіць свята сапраўды з гэтай падзеі, канцэрты, там выступы, не толькі там умоўна кажучы прайшліся, выйшаў там пазняк ці сіўчык, узяў мікрафон, сказаў 3 слова, там усе сказалі жыве Беларусі, пайшлі па дамах, яшчэ якую-нибудь там прынялі дэкларацыю. Ну, так. Можа быць, варта да такога фармата сапраўды больш энергічнага, назовем это так, вяртацца. У гэтым годзе менавіта я прапанаваў, каб быў такі фармат, і прынялі яго людзі, зрабілі вялізная павага да тых людзей, хто працаваў цалкам. Вось працуе, ёсць у нас такая штабны такі вось чат, там дзе абмяркоўваюць, там прысутнічаюць розныя людзі, розныя палітычныя партыі. Так, мажліва. Але мы ледзь выцягнулі 25-е. Это так. Але вось наша беларуская выбітнасць усяго павінна быць і па 8-9, 2 і 3 прывяла да таго, што ты ж самыя зборы на Байсол, яны былі, так, палітычна атакаваны наш збор, каб мы не смаглі сабраць і сродкі. Было такое. Тое, што раз'яднаныя мы, гэта таксама тут ёсць. І гэта я лічу, што гэта праца КДБ акурат. Тое, што мы все тут раз'яднаныя, таму што самі па сабе беларусы все роўна імкнуцца да аб'яднання. Аб гэтым кажа марафон. Колькі людзей прыняла ўдзел у марафоне і колькі людзей збірала грошай. Але галоўнае вось перформанс ад сябе. Я лічу, што абавязкова будуць і сцэны і канцэрты. І, дарэчы, 25 гэта паказала. І ўпершыню мы рабілі канцэрт у тым годзе, калі быў марш герояў. Было вельмі холадна, людзі ледь датрымаліся, але тыя, хто дайшлі, потым на наступны дзень казалі, гэта быў самы лепшы канцэрт са ўсіх, што мы былі. Нават хадзілі, там людзі хадзілі на розныя выступы, там на Джейморс, яшчэ кудысьці, куды маглі пайсці. Гэты падабаўся. Натхненне было такое. Адзін толькі велічэзны сцяг, некалькі метраў, які лунаў там, ён трымаў каля сябе людзей. Людзям было прыемна. І я лічу, што, мажліва, пачнем з самых галоўных свят, а потым, чаму не? Гэта ідэя, ва Вроцлаве, ось бачце, робяць выставу. Таксама. Дзесьці будзе канцэрт і гэтак далей. Мы будзем рыхтаваць, і зараз у нас будзе наступны... Мы у тым годзе пачалі распрацоўваць палітвязні на Вісле. У гэтым годзе мы врэшце дабіліся чагосьці вельмі цікавага, і ўжо варшавяне тут нават крыўду выказваюць сваю, халера, чаму вы нас не паклікалі, мы хацелі бы прыйсці. Мажліва, вось на Вісле таксама штосьці будзе ў гэтым годзе. Я ведаю, што Еўрарада ўжо пагадзілася прыйти, будзе прымаць удзел. Вось, таму пабачым, там таксама штосьці будзе. Я разумею тое, што людзям хочацца яднання, проста паразмаўляць і ў простым жыццёвым, а такі палітычная сітуацыя іх нібыта крышку не спрыяе для гэтага. Але вось перформанс ад мяне. Давайте апранем усе маскі. Давайте пакажам, як мы гэта ішлі все там. Закрываем твар, апранаем маскі і ідзем. Любы паляк, які будзе праходзіць, будзе казаць, а гэта што такое, чаму вось так? Любы паліцэйскі патлумачыць, чаму так. Тут людзі не палохаюцца паліцыю, яны стаяць, размаўляюць з імі і гэтак далей. Самі людзі патлумачаць, пакажуць, чаму так.
Памятаеце, як нас безрукіх садзілі за тое, што яны пляскалі в далоні ў Беларусі? Давайте покажем гэта тут. Якое становішча ў нас там? Ну что ж, так, Грыша Шарапаў піша: у нас у Батумі зараз ідзе абмеркаванне, што рабіць ці рабіць на 9 моцную ідзе моцная агітацыя, не рабіць акцыю на плошчы, а зрабіць закрытую беларускай прасторы. Гэта капец. Ну, з іншага боку, тут як людзі абяруць які фармат. Хтосьці хоча камусьці больш бачыцца лепш акцыя на вуліцы з праходам, там з выступамі, са спевамі, хай сабе не раковымі, а прынамсі акапельнымі, але тым не менш. Камусьці больш такія. Калі ёсць магчымасць мне дагрукацца да Батумі, то я хацеў бы папрасіць батумцаў, падумайце сперш за сябе. Успомніце, як у 22-м, 21-м, ну я ў гэты час сидзеў, але я ведаю, што было такое, што пачатак хадзілі смс-кі. Батумі там тое, Варшава тое, Вроцлав тое, Берлін тое. Паказвайце наше яднанне. Палітычныя акцыі патрэбны, і патрэбны не толькі ў Варшаве. Такім чынам, 9 жніўня, ну прынамсі ў Варшаве, я думаю, што у іншых гарадах будуць свае абвесткі, а ў Варшаве яшчэ раз у колькі, дзе? О 17:30 мы збіраемся на пляцу Залізнай брамы ля помніка Тадеуша Касцюшкі, і о 18 гадзіне мы выходзім. Далучайцеся. Жыве Беларусь. Жыве.